Раздел 5. У Алешніках Шабета ўзяў фурманку і далей да Юравіч Васіля везлі. Конь быў не з порсткіх, возчык не спяшаўся, Шабета не падганяў таксама, і пакуль дапляліся да мястэчка, на зямлю лёг добры вячэрні поцемак. З гары спускаліся і ехалі па прыцішэлых местачкавых вуліцах ужо ў цемры, якую там і тут адно прарэзвала жоўтае святло з вокон. Всю гэтую дарогу Васіль перабыў у затоенай маўклівасці. Маўкліва сышоў ён і ў пакойчыку нізе дома, які з гэтага вечара павінен быў стаць яму немілым вымушаным прыстанкам. У пакойчыку было яшчэ цямней, чым на вуліцы, толькі святло зачыненых дзвярэй на час рассунула цемру, і Васіль убачыў нечыя ногі, абутыя ў лапці з прысохлай гразёю, убачыў край світы, умятую, збэрсаную салому. «Адкуль сам?» — запытаўся з цемры голас, калі дзверы зачыніліся. «З Куранёў». А я са Слабады». Хоць Васіль сваім маўчаннем ясна паказаў, што не хоча гаварыць, голас пацікаўся: «За што?» Васіль адмахнуўся: «Ат!» Незнаёмы паварушыўся, пашамацеў саломаю і больш ужо не пытаўся. Доўгая і думная была гэтая ноч Васілю. А думкі ўсе круціліся вакол таго, што было неадступнай, злыгоднай ноччу. Згадвалі ўсё, перабіралі з'яву за з'яву і ноч, і наступны дзень, і бачыў зноў Васіль перад сабой то Ганну, то маці, то Шабету, і камень цяжкі ціснуў на сэрца. Крыўда і злосць апаноўвалі яго. Крыўда гэта расла, шырылася, і была ўжо не на аднаго Шабету, а на ўвесь свет, у якім, як Васіль быў цяпер перакананы, няма ніякай справядлівасці, не было ніколі і не будзе справядлівасць. Дзе і калі яна была беднаму, цёмнаму чалавеку? Дзе яе шукаць яму адзінокаму, безабароннаму, які, можна сказаць, і свету не бачыў далей куранёўскіх балот, які ў Алешніках нясмела азіраецца. Поўны важкіх дум, ён задрамаў толькі пад досвітак. Але і цяпер спаў нядоўга, бо разбудзіла гаворка, хтосьці прасіў выпусціць да ветру. За акном пачынала зелянець неба, на яго зеляніве ужо добра акрэслівалася нязвычнае жорсткае перакрыжаванне крат, і іх выгляд ураз адагнаў дрымотную супакоенасць, вярнуў да горкай рэальнасці. Але Васілю не хацелася ні бачыць гэту рэальнасць, ні думаць пра яе. Падаткнуўшы пад бок світу, схаваўшы пад ёй галаву, што ляжала на торбе з харчамі, ён зноў задрамаў. Цераз дрымоту адчуваў ён, што ўжо настала раніца. Чуў, як хтосьці з тых, што былі тут учора ў поцемках, сказаў: «А любіць, мабыць, я тая жарабя дрыхнуць». Але не падымаўся. Устаў толькі, калі пачалі будзіць. Прынеслі снедаць. Цяпер ён хмурным, заспаным позіркам дзікавата агледзеўся. Іх тут з ім было трое. Адзін з закарэлымі ранкамі і сінякамі, такі худы, што невядома, у чым і трымалася душа, а другі плячысты, здаровы, з густой барадой, зарослы амаль да вачэй. Заўважыўшы, як Васіль азірае катух, худы з сінякамі дробна хіхікнуў: «Кубелца, жыць можна, не глядзі, што нізенькае. Жыць можна, хі-хі-хі». Ён падміргнуў, борзда падсунуўся да Васіля. «Ты, здаецца, ядры цябе паўнутром?» «А еш, паў, бачу. Я ядры адразу бачу. Зірнуў і ўсё відно мне. Не тапіся раней часу, і тут жыць можна. Жывём, дзякуй Богу». «Жысць!» — са злосцю плюнуў барадаты. «А што ж, не гняві Бога, Мітрыхван. Жывём, хлеб жуём, кормяць, поят, і на работу не вельмі. Па-панску жывём, ядры яго. Як хто, я так рады, што трапіў.
Та ж, каб не гэта, в зямлі даўно тух бы, як пазвярэлі людзі, наляцелі, бы з ланцуга сарваліся, жывога месца не пакінуць. Будзеш другі раз знаць, як на чужое квапіцца. Саграшыў, каюся, ядры яго Мітрахван, нячысты ўбіўся. Ён паясніў Васілю. Коня, хлопча, я чужога ўзяў, на кірмаш думаў, цыганам. Саграшыў, жарабятнік паганы. Перадушыць вас, гадаў, мало. Ты маўчы, душагуб знайшоўся. Звер! Вот як упякуць цябе на салаўкі, будзеш ведаць, перадушыць бы. Уесца табе ў пячонкі, міліцыянерык гэты. Мітрахван пачырванеў раўно. Маўчы! Звер ты, проста звер, прымірэнча лагодна прамовіў саступаючы злодзей. Мяне таксама міліцыянер. Шабета, уступіў гаворку Васіль, як бы паказваючы гэтым, што прыстае да кампаніі. Насеў смалою і ўсё, падпішы і ў кутузку. Ой, яго ядрыня тая, маўчы, не лезь, сам раскажы. Барадаты важка зашамацеў саломаю, сеў. Ну, шчапіўся ён са мною, міліцыянер гэты Радзіон. З нашых сам, Тульгавіцкім. Без штаноў нядаўна па вуліцы гайсаў, а тут улазь, не храні яго, а сам за змеявік, ды пад ногі топтаць. Самагонку гнаў, восеці, накрылі. Маўчы! Кеп змеявік буў мой, то я, можа б, і сцярпеў. А то ж Піліпчыкаў. Кінь, крычу, Радзіон. А ён хоць бы што. Ну, я і ашалеў. За грудзі яго, а ён у крык. Улазь, крычыць, не слухаешся, пакажу. І паказаў, правда. Дзверы, да якіх ішлі ўгару прыступкі, адчыніліся. І загарэлы абветраны хлопец у зашмальцаванай паддзёўцы загадаў абодвум збірацца. Куды? Не ўтрываў злодзей. На лесапілку. Хлопец строга адрэзаў. Даведаешся. Васіль здагадаўся, што іх павядуць працаваць. І ў ім на момант паявілася спакуслівае жаданне папрасіцца з імі і самому. Але ён прамаўчаў. Адчуў, што прасіцца дарэмна. Не тое месца, каб выбіраць, што лепей. Няволя. Калі дзверы за імі зачыніліся, ён загарнуўся ў світу і паспрабаваў зноў заснуць, аднак сон ужо не ішоў. Нудзячыся без занятку, не ведаючы, як запоўніць час, стаў пераабувацца, перацёр закарэлыя ночы, перавязаў парваныя аборы на лапцях, абуўшыся, падышоў да акна, прабег позіркам па асеннім згалелым і пажоўклым агародзе, спахмурнеў, убачыўшы за рогам хлява наводдаль сіняваты ельнічак, бурштыновую рыску пяску, угадаў там нявідную дасюль красу Прыпяці. Увесь дзень то стаяў каля акенца, то сланяўся з кутка ў куток. Не мог звыкнуцца з думкаю, што цяпер не такі, які быў заўсёды. Арыштант! Што не блізка цяпер за гэтымі сценамі і вартавым курані. Хата свая, маці, Ганна, ўсё тое, чым жыў дасюль. За акенцам рос крывы, ужо амаль данізу ссохлы будыль сланечніку. Першы раз Васіль яго і не заўважыў. Але з часам адзінокі, закінуты, гэты будыль выклікаў ужо неадступны смутак, нібы жывая істота. Адзін, як я, падумаў раптам Васіль, і адчуў, у горле зашчымела. Абвыкся. Прыцярпеўся б Васіль у турме, калі б балела яму толькі тое, што арыштант, прызвычаіўся б і да таго, што з цяперашняга часу ён чалавек з плямай. Да думак аб чалавечай нячуласці і несправядлівасці ён звык з малых год. З чужых гаворак і з свайго вопыту, хоць яны на час зрабіліся вастрэйшыя, хутка прыглухлі б і прыцьмелі б таксама. Горш за ўсё. Самай вялікай пакутай было тут проста сядзенне. Сядзенне без звычайных клопатаў, без працы.
і доўгімі днямі, яшчэ даўжэйшымі ў крыўднай бессанні начамі думаў, балеў душою па дамоўцы, па недамалочаным жыце, па небараку гузу, які можа стаіць недагледжаны як след, па хаце, для якой ён не прывёз дроў, якая, можа, выстыла, не дрэмлючы трызніў гумном, цэпам, з выслізганым далонямі, цапіль. Бачыў пустоток, убіраў ноздрамі пах даўняй трухі, з-за старонкаў чуў, як шамаціць сена ў мяккіх маршчыністых губах коня. Рукі, душа яго прагнулі працы, але працы не давалі. Хоць звычайна не меў схільнасці прасіць, усё ж аднойчы не вытрываў, заікнуўся перад вартавым, што паклікаў барадатага і слабодскага канакрада, каб дазволілі яму. Вартавы русявы хлопец у доўгім кавалерыйскім шынялі, нядаўна дэмабілізаваны, адрэзаў па-вайсковаму, адным словам, не загадана. З таго разу Васіль ужо не прасіўся. Паслухмяна і абыякава цягнуў нуду на прыгорбленых плячах. Адзінае, што абнадзейліва свяцілася яму наперадзе, была думка пра сустрэчу з маці. Ён чакаў яе, як ніколі дагэтуль, з дня на дзень, і асабліва ў нядзелю, калі местачковая вуліца, нявідная, але добра чутная адсюль, стала поўніцца жвавым кірмашовым гулам, ляскатам колаў па бруку, гоманам. Ён не памыліўся. Маці прыйшла. Калі яго ўвялі ў пакой, дзе сустракаліся, маці, якая асцярожна сядзела ўскрай слончыка, не зводзячы добрых вачэй з яго, хапаючыся, узнялася, стала ў замяшанні. Так і стаяла, маўклівая. І толькі вочы насцярожаныя, чулыя, павільгатнелыя, поўныя вялікага шкадавання, казалі, што робіцца ў яе душы. У гэты час Васіль пашкадаваў, што не пагаліўся, што рэдка яшчэ маладая барада, якая выбілася тут, мусіць робіць яго твар пастарэлым, горшым. Ён заўважыў, як у маці жалліва смыкнуліся куточкі губ, і падумаў, што яна вось-вось заплача. Але яна стрымалася, звыкла правяла ражком паркалёвай хусткі па роце, стала заклапочаная. Падаючы торбу, загаварыла: «Я тут хлеба 2 куліткі паклала. Учора спякла. Мятку дзед расстараўся. У конаўцы берасцянай, каб не выліўся, глядзі. У юнкоў насушыла з 10 цыбулькі, гуркоў прынесла». «Мёд лепей было б на продаж», — строга зазначыў Васіль. «Яечак 10 прадам. Солі 3 запалак». Васіль не сказаў нічога на гэта, пацікавіўся іншым. «Як там гуз? Не кульгае?» «Не, папраўляецца. Жыто немалочанае. Дамалочваем. Дзед і я. Стары, дужы, кеўляе, значыцца». «Кеўляе, дужы». За кожным пытаннем і адказам ішла важкая, поўная матчына смутку цішыня. «Володька не дурэе?» «Не, от надысь на балоту хадзіў. У юноў прынёс, кажа, Васілю. Глядзі за ім, не балувай. А гузу паранку, зіма падыходзіць. У лес трэба будзе. Ды ўжо ж буду рабіць». Распытваў Васіль, раіў, наказу, а сам не раз, не два думкаю падыходзіў да Ганны. Як яна, ці помніць пра яго, ці не злуе за крыўду? Усё чакаў, што маці загаворыць пра яе. Маці нібы прачытала яго думкі. «Ганну Чарнушкаву бачыла сягоння?» «Тутака?» «Не, дома, каля калодзезя. Кланяцца табе сказала». «Ага». Васілю стала добра, хораша. «І ты ёй перадай, што кланяюся.
Перадам. Ён перахапіў спасцярожлівы матчын позірк і здагадаўся, што яна штосьці тоіць, не наважваецца адкрыць. Як яна? Вясёлая? Маркотная. Бы скрыўда якою? Васіль адвёў вочы ў бок, прамаўчаў, але таіла яна не гэтае большае. Разважыўшы, прызналася з непакоем. Яўхім Карчоў, кажуць, нешта стаў каля яе круціцца. Яўхім? Гаворка такая была. Толькі Ганна, кажуць, не хіліцца да яго. Паспрабавала супакоіць маці. Яна перавяла тут жа гаворку на іншае, але вестка, што неспадзеўкі дайшла да Васіля, ўжо не адступалася ад яго. З усяго, што Васіль пачуў тут ад маці, яна найбольш хвалявала яго, ныла ў ім. Нельга сказаць, каб вестка гэтая вельмі непакоіла адразу. Васіль быў такі, што паддаваўся настроем не хутка. Новыя і радасць і бяда валодвалі ім спакваля, усё мацней, глыбей з часам. Усё ж пачутая нядобрая навіна пра Ганну ўжо тут, у гаворцы з маці, захмарыла яго. Ну, да Мечыка карова ацялілася, гаварыла маці. Цялушка такая добрая, а даваць сабе будзе? Не, абы, кажа, падрасла, прадам. Грошы трэ, падумаў Васіль, але падумаў пазвыцца абыякава. Думкі ўсё ішлі да Ганны, да Яўхіма. Корч крывы. Уже тут ваду муціць мало леснікоўны. Хваліўся Дамецік, сын яго са службы прыйсці павінен скора. А, адпускаюць. Міканор, мабыць жа, помніш? Ну, а чаго ж? Вучыцца хацелі там аставіць, а ён сказаў, дадому. Ха, у балото пацягнула. Ведамо, дамоўка. Маці зразумела, што дарэмна стараецца суцешыць, змоўкла зусім. Адно не зводзіла вачэй сына, добрых і сумных. Маўчаў і Васіль. Так у маўчанні сышоў канец іх спаткання. Толькі калі вартавы падняўся, маці, што раптам вельмі заспяшалася, не ўтрывала, выказала тое, што хацела чуць. Ці скора хоць сыночак выпусцяць? Васіль адвёў вочы ў бок. Хіба скажуць? На другі дзень Васіля ўпершыню выклікалі працаваць. Калі ён, накінуўшы на плечы світу, выйшаў з барадатым іканакрадам на звонкі ў мерзлы дворык, грудзі яго зайшліся ад бадзёрай чысціні радаснага ранішняга марозцу. Халодны вецер, што абмыў твар, абхапіў шыю, залез пад велікаваты каўнер зрэбнай сарочкі, адразу нагнаў па спіне дробныя прыемныя дрыжыкі. Васіль павесялеў, гарэзна павёў плячамі, нібы стараючыся сагрэцца. Ён тут жа заўважыў на сабе строгі позірк Мітрахвана і схамянуўся, нагнаў выраз сталасці. Іх павялі на вуліцу, потым загадалі звярнуць у вулачку, вузкую, крывую, што вяла ў той бок, дзе была Прыпяць, і Васіль, які сам сабе гадаў, куды іх вядуць, падумаў, мусіць на рэчку грузіць баржу ці параход. Але да Прыпяці іх не давялі. Неўзабаве ўсіх трох спынілі каля паравога млына, перад гарой абы як скінутых дроў, якая займала ледзь не палавіну шырокага двара. Навокліч вартавога з цёмных дзвярэй млына выйшаў зацярушаны мукой чалавек, прынёс пілу і сякеру. «Вось», — сказаў ён і зірнуў на вартавога, як бы пытаўся, каму аддаць сякеру і пілу. Вусы яго, каротка падстрыжаныя, былі белыя ад мукі. Канакрад, не пытаючыся дазволу, узяў пілу і сякеру з яго рук. «Козлы вунь пад плотам», — прамовіў млынар і падаўся зноў да дзвярэй. «Ну, за работу?» — спакойна кінуў вартавы, адыходзячы ўбок, нібы не хацеў замінаць. Ціхі, курносы, у вялікай не па свайму драбнаватаму росту ватоўцы, прытуліўшыся да слупка, ён больш нічога не загадваў, ні ў чым не папраўляў, адно моўчкі назіраў.
Барадаты Мітрахван выцягнуў з-пад плота старыя козлы, узяўшыся за бервяно, гукнуў Васіля. Не цябе! Раўнуў ён на канакрада, які таксама памкнуўся да яго. Толку з цябе леззе! Сыркнуў з пагардаю сліну барадаты, калі паклаў з Васілём бервяном. Пацягнуўшы некалькі разоў пілу, Мітрахван загадаў спыніцца, вырваў у канакрада сякеру, стаў хутка са злосцю папраўляць разварот. Так жа хутка, нездаволена вярнуўся да козлаў. Бяры, бяры! Строга загадаў Васілю. З гэтай пары гадзіну-другую гаварыла толькі піла. Мерна, роўна шархала яна, уядалася ў крамяную белую моц дрэва, сеяла на слізкую, схаладнелую траву чыстая, як мука, пілавіння. Неўзабаве Васіль пачуў, што робіцца горача, зняў світу, кінуў на дровы, потым расшпіліў сарочку. Забыўшыся на становішча сваё, ён пілаваў з той заўзятасцю і ахвотай, з якімі робіць чалавек, што ўзяўся за жаданы занятак. У гэты час на яго радасна было глядзець, ён нібы пахарашэў, стаў жывейшы, паружавеў і падабрэў. Стома ўсё больш абцяжарвала рукі, тулава, але ён не паддаваўся. Душ ты! Пахваліў Мітрахван, затрымліваючы пілу, аддыхваючыся. Як клешч! Ён павярнуўся да канваіра. Пакурыць трэба. Курыць? Мітрахван сеў на цурбак, зморана расставіўшы ногі, выняў капшук. Узяў двума пальцамі тытуню, працягнуў капшук Васілю, падаў не так сабе, а як знак павагі. І Васіль узяў гэта як знак павагі, стала з годнасцю. Курылі павольна, з доўгімі зацяжкамі, астывалі на холадзе. Канакрад падсеў збоку, змораны, згорблены. Калодкі ядры іх, адны сукі, ніяк не даюцца. Да і так, і сяк. А яна, хоць што. Мітрахван і Васіль прамаўчалі. Васіль заўважыў на сабе зайздросны позірк канакрада, які прасіў акурачак, але зрабіў выгляд, што не здагадваецца, дасмактаў цыгарку сам. Кінуўшы дакураную цыгарку, Мітрахван падняўся першым. Возьмемся. Васіль ужо зноў угрэўся, калі хтосьці па-прыяцельску ляпнуў яго па плячы. Васіль здзіўлена азірнуўся. Побач стаяў прыцярушаны мукою Косцік-хвошч, якога калісьці дражнілі Косцік-хвошчык. Мабыць, цэлы год не бачыліся. Косцік жыў і рабіў у мястэчку, і раптам такая сустрэча. А я гляджу, ён ці не ён, засмяўся Косцік. Васіль таксама усміхнуўся. Як ты то сюды трапіў? Васіль не знеякавеў, не паказаў крыўды, кпліва па-маладзецку варухнуў плячыма. Як? Рыштант? За што? Доўгі расказ. Але Косцік быў не такі, каб пры такіх акалічнасцях мог лёгка адступіцца. І нецікаўнасць простая брала яго. Справа датычылася прыяцеля. Прычым прыяцеля, як ён лічыў, ва ўсім слабейшага. Косціку не трэба было вялікай здагадлівасці, каб зразумець, што прыяцель гэты да таго ж адчувае сябе не так весела, як хоча паказаць. І прыйшлося Васілю, хочаш не хочаш, адкрываць закрытае на моцны замок недаверлівае сэрца. Пачаў спачатку так, абы адкаснуцца суха, неахвотна, а потым неспадзеўкі разгарачыўся, стаў выкладваць усё з крыўдай, са злосцю. І ты павёў іх? А што мне было рабіць? Аднаму? Я хацеў спярша, дык адзін наганам як трэсне. Усё адно людзей як-небудзь пазваў бы, калі спяць усе. Гады! Не перадушаць іх ніяк, пашкадаваў Косцік, і Васіль пачуў у яго словах як бы спачуванне сабе. Расчулены, Васіль паскардзіўся. Тут мяне самога ў бандіты прыпісалі. Ляпнуў. Які ж ты бандіт? Такі? Рыштантам от зарабілі. Косцік загарэўся памагчы. Я пагавару, каб праверылі, як усё было. І сам скажу, хто ты такі. Скажу, што ніякі ты не бандіт, што ты такі.
Для якіх рэвалюцыю зрабілі, вот што. Хай за тое, што вінаваты, нагрэюць, а за што не вінаваты, адпусцяць. Не повераць мне, я ў камсамольцах, важна прамовіў Костік, я з самім Апейкам знаёмы. Стане цябе Апейка слухаць, будзе. І, каб зусім пераканаць упартага недаверлівага прыяцеля, дадаў: знаеш, для чаго я то? Ён павёў позіркам па гары дроў і цурбакоў. Для млына, а ў млыне муку мелем. Для каго? Васіль маўчаў, не ведаў. Для горада, для мазыра, нехватка дзецям, чырвонаармейцам і іншым. Мяне прыслалі сюды ў млын, як камсамольца, на выручку. Косцікавы вочы пыталіся: ясна? Васіль моўчкі кіўнуў галавою. Канваір, які, мусіць, ведаў Косціка, што дазволіў такую доўгую гаворку з арыштаваным, урэшце ўсё ж не так тонам загаду, як просьбы, сказаў, каб канчалі гаварыць. Костік падаў руку і хадою гаспадара пайшоў у млын. А Васіль узяўся за пілу. Позна ўвечары, вяртаючыся дамоў, старшыня валвыканкама Апейка рашыў зайсці да начальніка міліцыі. У пакоі начальніка было цёмна, свяцілася толькі акно ў дзяжурцы, і Апейка падаўся адразу на кватэру Харчава. Начальнік міліцыі жыў тут жа, у гэтым доме, ў 2 пакойчыках з двара. Харчаў сядзеў каля ўслона босы ў галіфэ з леямі і прапаленай на локці сародцы, мокрымі рукамі, аблепленымі луской, што серабрыста паблісквала ў святле лямпы, чысціў рыбу. Якраз у пару прыйшоў, адказаў ён весела на прывітанне Апейкі. Як чуў, дзе налавіў? Ці мо падарылі? Падарылі. Так я і возьму. Плёткі потым на цэлы павет найшоў дурня. Апейку яго словы не здзівілі, ён ведаў, Харчаў у гэтым непадступны. Не возьме падарунка. Начальнік міліцыі дадаў ужо інакш разважліва. Одорана яно, сказаць, і смаку ніякага, як лаза. Еш, калі хочаш, але пра смак не думай. Другое, калі сам палазіш, памокнеш, падрыжыш на холадзе, тады рыба, ясі я, як прорва, у ламачах быў. Ночку не даспаў і, вось бач, і гэта было падобна на Харчава. Пахадзіць, палазіць усюды, здабыць усё самому. Харчаў кінуў недашчышчанага ляшча, устаў, гукнуў жонку. Пачакай, сказаў яму Апейка, справа ў мяне, адзенься, пойдзем пагаворым. Харчаў па сваёй з ваенных часоў звычцы, не пытаючыся, пра што будзе гаворка, выцер ручніком рукі, хутка ўсцягнуў боты. Праз хвіліну ён выйшаў з суседняга пакойчыка ўжо ў гімнасцёрцы, моцна падперазаны ўсім выглядам паказваючы, што гатовы да любой справы. Ён быў шырокі ў плячах, шырокі тварам, з чырвона-загарэлай дублёнай скурай, прысадзісты, падобны на каржакаваты палескі дуб, што моцна ўрос зямлю. Баявы кавалерыст, душа якога яшчэ жыла паходамі, атакамі, сніла ўкраінскі стэп, ён хоць і моцна зацягваў папругу, быў ужо не такі стройны, як 1,5 года назад, калі Апейка ўбачыў яго ўпершыню. Папаўнеў і неяк падабрэў тварам, падумаў Апейка, ідучы поруч з ім па двары. І на цябе, брат, мірнае жыццё адбітак кладзе кавалерыст заўзяты. Гімнасцёрка малаватая робіцца. Ён тут жа запярэчыў сабе, што Харчаў усё ж перамяніўся мала, што папаўнець і ад гэтага нібы падабрэць тварам ён мог бы і на фронте, старэш як-ніяк. Да і якое яму мірнае жыццё, калі ў лесе маслакоўцы, калі таго і глядзі, кулю цэляць дзе-небудзь на дарозе. Апейка з нейкай зайздрасцю падумаў, што хоць ён на пасадзе і вышэй за Харчава, той у людскім уяўленні мае больш увагі і пашаны. Ціхі я, непрыкметны, як быў настаўнікам, так і застаўся ім. Харчаў жа, адвага, надзея, герой. Ёсць скарга, сказаў Апейка, калі начальнік міліцыі запаліў лямпу. Апейка знарок памаўчаў.
Ён быў амаль таго ж росту, што і Харчаў, быў таксама ў вайсковай форме. Праўда, не ў гімнасцёрцы, а ў фрэнчы з грубага сукна, з вялікімі нашыўнымі кішэнямі на грудях і па баках, са стаячым каўняром, які падпіраў і цёр падбародак. Але і ў сваёй форме ён выглядаў вельмі сціплым, дробным. Фрэнч быў яўна велікаваты яму. Ад гэтага яго дробная сутулая постаць выдавала драбнейшай, як была сапраўды. «Якая скарга?» — запытаўся Харчаў. «Трымаеш чалавека без дастатковых падстаў, можна сказаць, невіноўнага». «Каго гэта?» «Дятла Васіля з Куранёў». На гімнасцёрцы, на пятай на шырокіх грудях, зазырчаў ордэн чырвонага сцяга, акружаны выгаралай паркалёвай зборкай. «А, все яны невіноўныя», — прамовіў Харчаў цвёрда, пераканана. «Што значыць усе?» «Усе, которые трапляюцца». «Гэта не доказ», — ціха, мякка запярэчыў апейка тонам старэйшага, які абавязан паправіць, растлумачыць. «Трэба разбіраць канкрэтна. Кожны выпадак разбіралі. Ёсць факты? Канкрэтныя? Ёсць. І ён прызнае іх? Знайшоў дурня. Прызнаецца ён, чакай». «Павінны быць канкрэтныя факты». Ціха, але ўпарта прамовіў апейка. Старшыня валвыканкама папрасіў пратаколы допытаў. Стоячы пры лямпе, якая асвятляла бугрысты з залысінамі лоб, рэдкую павітуху чарнявых валасоў, моўчкі перагледзеў некалькі лісткоў. «Усё?» — падняў вочы на Харчава. «Усё? Больш нічога? Другіх фактаў віны яго няма? Другіх мы проста не ведаем. Значыць, і спасылацца на іх не будзем. Чаму гэта? А калі я ўпэўнен, калі сэрца маё падказвае?» «Сэрца, дружа, можа часам і ашукаць. І Шабета за тое, што птушка падазроная. Даруй, але Шабета не даў ні аднаго доказу, што дзяцел бандыт. Ёсць толькі факт, які паказвае, што яго прымусілі правесці. І аднаго гэтага факта, калі на тое досыць. А я думаю, мала». Апейка заўважыў, як Харчаў рэзка, з упартым выразам правёў рукой па папрузе, абцягваючы гімнасцёрку. Начальнік міліцыі быў нязгодным. Апейка мяккім голасам пастараўся растлумачыць. Мала не таму, што факт адзін, а таму, што ён недастатковы для тваіх вывадаў. Як гэта недастатковы? Ён, паўтараю, не гаворыць, што дзяцел бандыт, або нават іх пасобнік, дык пасабля ўжо сам прызнаўся, правёў пад абрэзамі. Адзін раз. Дазнайся, ідзі. Харчаў неспакойна захадзіў. Адзін ці не адзін раз? Пад абрэзамі ці не пад абрэзамі? Усе яны, калі пападуцца, пад абрэзамі памагалі. Усе чэсныя, ангелы. А маслакі арудуюць. Хто толькі іх корміць ды наводзіць? Ён стаў перад апейкам па-свойску, але цвёрда ўзяў яго за руку. Я лічу, калі хочам кончыць маслака, няма чаго міндальнічаць. Памог маслакам? Памог. Значыць, таксама ўдзельнік. Ну і пасядзі, папарся. Аднаго пасадзіш, другі баяцца будзе. Баяцца будуць, згадзіўся апейка. Ён, зблізку гледзячы ў вочы Харчаву, уздыхнуў. Але што мы за такая савецкая ўлада, калі нас свае баяцца павінны? Нічога, шкоды вялікай не будзе. Затое парадак будзе, дысцыпліна. Знаць кожны будзе як след, што спуску нікому не дадзім. Што б ні зрабіў, па ўсёй строгасці, як у рэвалюцыю. А то ж, ну да чаго дайшло? Харчаў загарачыўся. Усюды ціша, спакой, і дзяцей бандытамі забылі палох. Хаця тут, у нашай воласці, пад бокам у нас, лазяць, абрэзы настаўляюць, грозяцца, мы сядзім, як цельпукі. Зрабіць нічога не ўмеем, міндальнічаем. Міндальнічаць з поганню, канешне, нельга. Але, Змітро, зразумей, не можам мы трымаць у турме чалавека без дастатковай віны. Без віны? Мы з табой
як у казцы пра белага бычка. Я адно кажу, а ты сваё гнеш. Харчаў зноў кінуўся ў контрнаступ. Ты што, знаёмы, што так упэўнены ў ім? Ты вось упікаеш мяне, што фактаў мала, а ў цябе яны ёсць? Апейка адказаў не адразу, нібы даваў Харчаву час супакоіцца. Многа-немнога, а ёсць. Ёсць паручыцельства чалавека, які яго добра ведае, і якому я веру. Ён апярэдзіў пярэчанне начальніка міліцыі. Калі хочаш, скажу, каб ён заўтра зайшоў да цябе. Пагавары, наш чалавек, надзейны. Апейка раптам папрасіў, ведаеш, а цяпер загадай, каб прывялі твайго злачынца. Давай паглядзім. Папытаемся разам. Харчаў неахвотна паслухаўся, выйшаў у калідор, гукнуў дзяжурнага. Вярнуўшыся, ён сеў за стол, дзелавіта заклапочаны, строгі, нібы загадзя, гатовы да размовы з арыштаваным. Моцныя, чырвоныя, з набухлымі венамі рукі яго, сплёўшыся пальцамі, важка ляжалі на стале перад ім. Апейка, які сядзеў збоку стала, падсунуў да сябе газету, дастаў аловак, што тырчаў з кішэні фрэнча, стаў выводзіць завітушкі подпісаў. Увайшоўшы, Васіль прыжмурыў вочы ад святла, мелькам, без якой-небудзь цікавасці прабег позіркам па апейку, з-пад ілба ўтаропіўся ў Харчава. У яго быў такі выраз на твары, які, здавалася, апейку гаварыў: «Ведаю, навошта паклікалі, пра што пытацца будзеце. Дабра не чакаю». Харчаў расчапіў рукі, зварухнуўся. «Ты што ж гэта, друг, не прызнаешся?» Выразна, аддзяляючы кожнае слова, прамовіў ён. «Не прызнаешся, што памагаў маслаку?» Васіль адвёў позірк у бок, пераступіў з нагі на нагу. «Не памагаў я. Як жа не памагаў?» Васіль прамаўчаў. Апейка ўбачыў на яго твары затоеным, насцярожаным, так і ведаў, гэтага і чакаў. Скарыстаўшы момант цішыні, старшыня валвыканкама загаварыў сам, запытаўся пра такое, што, здавалася, не мела ніякага дачынення да гаворкі. «Які надзел у цябе?» Васіль абыякаў адказаў. «Зямля добрая». «Якая зямля? У нас у куранях зямля ёсць і добрая». «Е». «Ды не для нас. Для каго ж?» — варухнуўся Харчаў. Васіль не адказаў. «Чаму ж ты супроць землеўпарадкавання?» «Я супроць?» — яўна не згадзіўся Васіль. «А як жа? Не ты навёў маслакоўцаў, каб сарвалі перадзел?» — умяшаўся Харчаў. Васіль не знайшоў, што сказаць. Апейка заўважыў, як хлопец зноў стуліўся безнадзейна. Што тут скажаш людзям, якія ведаюць адно: вадзіў, памагаў, разумець нічога не хочуць. «Я ведаю, ты не бандыт», — прамовіў раптам Апейка. Васіль ажыў, але тут жа схамянуўся, стрымаўся, кінуў насцярожаны позірк. «Ты не бандыт», — паўтарыў Апейка больш цвёрда. «Ты проста баязлівец, трус». Апейка сказаў гэта нядобра, з асуджэннем, але Васіля ні яго слова, ні тон гаворкі, было відаць, не пакрыўдзілі. Ён глядзеў ужо на Апейку не толькі з насцярожанасцю, з надзеяй, праўда, недаверлівай. Апейка неспадзеўкі стаў злавацца. «Чорт вас пабяры!» Нават злуючыся, ён гаварыў роўна ціха. «Для вас, для вашага шчасця стараюцца, гінуць людзі, а вы? Вы за сябе пастаяць не ўмеець. Ты не бандыт, ты крот, які капаецца ў сваёй нары і толькі адну сваю шкуру беража, а там хоць трава не расці. Хай другія прынясуць табе шчасце на талератцы. Ты, канешне, з зямлі добрай узяць не адмовішся». Васіль пры гэтых словах кіўнуў галавою. «Хто ад такога адмовіцца? Канешне, ты не супроць землеўпарадкавання і сам жа памог сарваць яго». Апейка заўважыў, што хлопец хацеў штосьці запярэчыць яму, але стрымаўся, пабаяўся, відаць, угнявіць. «Эх, разгаварыўся суддзя», — падумаў зодумам аб сабе старшыня. А ён стаіць, хоць бы што, ў галаве адно: пусцяць ці не. «Я... всё, я пагаварыў»,
сказаў ён начальніку міліцыі. Калі дзяжурны, што ўвайшоў на голас Харчава, паказаў хлопцу на выхад, Васіль нечакана пакланіўся. Апейка не памыліўся. Васіль, слухаючы яго, і праўда думаў аб адным: пусцяць ці не пусцяць. У ім, як ніколі за апошнія дні, забруілася, затрапятала надзея. Можа, пусцяць? Всю ноч, слова за словам, думка за думкай успамінаў, перабіраў ён гаворку ў кабінеце Харчава, нібы нанова перажываў яе. Гадаючы пра свой лёс, ён адчуваў, што трымаўся не так, як трэба, маўчаў, не апраўдаўся. І цяпер лаяў сябе за маўклівасць. Такі зручны момант упусціў недарэка. Адно толькі што пакланіўся добра. Знак пашаны, канешне, даспадобы начальству. Спраўдзіў такі хвошчык сваё абяцанне. Пайшоў да валаснога начальніка. Значыцца, не брахаў, што з самім апейкам знаёмы. Як сваяк той. Глядзі, як сігануў. І што ў камсамольцы запісаўся, таксама, відаць, праўда чыстая. Дзякуючы ў думках таварышу, мімаволі пазайздросціў. Выскачыў хвошчык, хітры. Все хвашчы хітрыя. Пазайздросціў не са злосцю, не з абурэннем, а добра. Хітрасць, як тыя грошы, як удача, шчасце. Думкі ад Косціка непрыкметна перабеглі да апейкі. Згадаў дробную ціскую постаць старшыні, здзівіўся, такі нявідны, а столькі ўлады ў руках трымае. Начальнік ўсёй воласці. Што асабліва ўражвала, маючы такую ўладу, разам з тым просты і абыходлівы. Як толькі падумаў пра апейку, жыло зноў затрывожыла неадступнае жаданае: можа, пусцяць. Сказаў жа: ты не бандыт, не бандыт, знаю. Сказаў. Ён жа ніхто сабе, а начальнік воласці, улада. Слова яго штосьці значыць. Не бандыт. А калі не бандыт, то не павінны трымаць. Няма такога закону. Але думкі гэтыя, добрыя спадзяванні, тут жа мяшаліся з халодным, звыклым сумненнем. Наўрад. Так цябе і пусцяць. Чакай. Харчаў маўчаў. Нязгодны, канешне. Ды і гэты ж таксама. Лаяў. Васіль успомніў, як сярдзіта, непрыязна кінуў яму апейка папрок: крот, баязлівец. І на змену трывозе аб тым, пусцяць ці не, прыйшла упартая злосць. Прыставілі б табе абрэз да грудзей, паглядзеў бы я, чтоб ты запяяў. У мястэчку, у кабінетах, за спінамі міліцыянераў. Усе вы смелыя. Як яно ўсё павярнулася. Як знарок, все супроць яго. Нават перадзел зямлі і той нібы ад яго залежаў. Нібы ён не за перадзел. Добра сабе не хоча. Ад шчасця свайго, ад зямлі адмаўляецца. І вось жа паспрабуй, дакажы тут, што не вораг сабе. Учапіліся, ведаюць адно, вадзіў, памагаў. І ведаць, здаецца, іншага не жадаюць. Маслакі праклятыя. Взяла іншы кірунак думка Васіля. Трэба ж было налезці ім якраз на мяне, увесці ў такую бяду. Ён думаў пра маслакоўцаў апошнімі днямі не ўпершыню. Думаў з непрыхільнасцю, з тайнай, неадступнай надзеяй адплаты помсты. Сёння, аднак, да яго думак прымяшалася іншае. Ад чаго ім перадзел еты не даспадобы? Чаго яны свой нос сунуць? А мо яны не самі? Мо папрасілі іх? Уразіла Васіля адкрыццё, і тут жа прыйшла загадка, якая потым жыла ў ім многа дзён. А калі
папрасілі, то хто? На гэта у яго не было адказу. Ён не ведаў. Мог адно рабіць здагадкі. Але здагадкі для Васіля былі нішто. Ён цаніў толькі тое, што ведаў, што бачыў. Гэтыя Васілёвы развагі перамешваліся з гарачымі і трывожнымі згадкамі пра Ганну. Ён нібы зноў стаяў каля плота, чуў шум груш на чарнушкавым агародзе, брэх сабак, бачыў цьмяную шэрань туману над балотам. Калі ў мары і ўяве браў яе рукі ў свае, гарнуў да сябе, пытанне, якое так трывожыла, пачынала паліць неспакойна, нясцерпна, пусцяць ці не. Пытанне гэтае жыло ў ім, і ўвесь наступны дзень, у які ён зноў пілаваў дровы каля млына, шоргаючы пілой з самага ранку, Васіль быў асабліва маўклівы, рабіў з нейкай рэдкай лютасцю да знямогі. Нават Мітрахван не вытрываў, пад вечар паскардзіўся: «Замучыў ты мяне, хлопец, нашчэнт!» Дзень быў няроўны, то пасвятлее, то зноў насунуцца нізкія кужэльныя хмары, абложаць все неба так, што стане цёмна, як вечарам. Адзін раз парывісты вецер, шалёна круцячы, кінуў на двор хмару снежных высевак, абсыпаў траву, дровы, дыхнуў халадэчай. Такі няроўны, як гэты дзень, быў настрой Васіля, у якім мяняліся добрыя спадзяванні і злыя сумненні. «Не пусцяць», — рашыў ён, вяртаючыся. З маленства прызвычаены да крыўды, да злога, ён знарок рыхтаваў сябе на горшае, трымаў у душы недавер'е да таго, што можа адбыцца жаданае. І калі пасля звароту хлопец вартавы загадаў яму збірацца, Васіль прымусіў сябе не паверыць, што гэта і ёсць тая чаканая хвіліна. Ён спакойна надзеў світу, як звычайна хмурна сутуліўся, чакаючы загады. Толькі калі вартавы сказаў, каб узяў і рэчы, сэрца Васіля дробна, соладка затрымцела. «І торбу?» — перапытаў ён, баючыся, што памыляецца. «Всё», — адказаў вартавы. Васіль, беручы торбу, заўважыў, што рукі дрыжаць. «Ну, ядры яго, бувай!» — залапатаў канакрад. «Адлежаў, адбыў, мазалёў не нажыўшы. Лёгка! Бувай, ядры яго, не памінай ліхам!» Барадаты Мітрахван прабурчаў толькі: «На мароз бярэ!» На ганку Васіль знянацку натрапіў не на каго іншага, на самога Харчава. Грозны начальнік міліцыі, не зважаючы на моцны халодны вецер, стаяў у гімнасцёрцы, на якой, як заўсёды, быў ордэн. Убачыўшы яго, Васіль мімаволі насцярожыўся. «Ну, дадому?» «Ды не кажуць, куды». «Дадому. Адпушчаем. Толькі глядзі! Другі раз будь разумнейшы, зноў зробіш так. Не спадзявайся на ласку. Так і ведай». «Ведаю». Харчаў помаўчаў, адхіліўшы галаву ад моцнага напору ветру. «У вас там хтось шахер-махер маслаку робіць? Пасабляе?» «Можа, пасабляе?» «Не можа, а точна. Скажы там у сяле, што маслаку і ўсёй яго хэўры хутка труба будзе. Скажы, што я, Харчаў, паабяцаў. Так і перадай». «Перадам». Харчаў павярнуўся і важка, моцна ступаючы, падаўся ў пакой. Нават калі Васіль адзін пайшоў па вуліцы, галоўнай местачковай вуліцы, яму яшчэ добра не верылася, што ўся тая недарэчная прыкрая гісторыя скончылася, што ён ужо не пад прыглядам варты, не арыштант, а вольны казак, што можа ісці туды, куды хоча, куды вядзе сэрца.
Ён і не агледзеўся, як прайшоў вуліцу з радамі дробных крамак, з разнастайнымі шыльдамі і шыльдачкамі, як павярнуў к гары і паўз двухпавярховы дом воласці пачаў борздаў здымацца па чырвона-глінянай каляіністай дарозе. І гару увесь немалы круты ўздым адалеў ён ураз, не прыпыняючыся, не аддыхваючыся, поўны незвычайным адчуваннем нецярплівай, крылатай лёгкасці ў сабе. Узляцеўшы на гару, убачыў перад сабой знаёмую дарогу з пабурэлым курганам справа, з голымі дубкамі, наводдалю цемнаватай хмурай далечы, нізкую роўняць палёў, што ішлі пад самыя глінішчы, пад хмызнякі і балоты, за якімі таіліся родныя, жаданыя курані, стаў як бы больш верыць у рэальнасць таго радаснага, якое толькі што адбылося. Мітрахван казаў праўду. Брала на мароз. Удзень гэта амаль не адчувалася, а цяпер з надвячоркам мароз вельмі прыкметна мацнеў. Па гары спераду наўкася кідаўся густы вецер, сек дробным снегавым крупіннем, абцінаў холадаў, быў такі пранізлівы і дужы, што зрэбныя Васілёвы штаны і нават рудая світа, якая ліпла да ног, амаль не бераглі. Але Васілёў настрой ад гэтага не ападаў. Васіль як бы і не заўважаў холаду. Борзда тупаў прадранымі лапцямі па ўкамянелай камякаватай храпе, што біла ў падэшвы ў пяткі, грэўся добрымі, вясёлымі думкамі. Думаў пра Косціка, які так удала налучыўся. І хто б мог сказаць загадзя? Так памог, думаў пра маці. Як яна там адна, як спаткае. Згадваў Володьку, што робіць Гарэза. Вельмі хацелася хутчэй пабачыць гуза, ці спраўны, ці добра даглядалі гэты час без гаспадара. Ці навезлі з балота сена, трэба заўтра ж праверыць стагі, можа, не дай бог, расцягваюць іх злодзеі. А над усім гэтым, над неспакойнаю, бязладнаю мітусянінай думак, была радасць спаткання з Ганнай. Калі думаў пра яе, ногі самі сабой паддавалі хады, брала моцная нецярплівасць. Ох, каб хутчэй пабачыць, сустрэцца, памірыцца. Ён быў так акрылены радаснай пераменай, што насуперак сваёй звычайнай насцярожанасці мог думаць толькі пра шчасце. Трывога да яго амаль не даходзіла. Пра заляцанне Яўхіма думаў спакойна, нават бесклапотна. Што яму той Яўхім? Пакуль падышоў Давадавіч, насунуліся поцемкі. Мусіць, каб не снег. Навокал была б густая чарната, але снег адганяў цемру, бяліў усё. Ён ужо, як соллю, поўніў ямкі ў храпе, каляіны, канаўкі, і дарога выглядала нібы па-святочнаму падбеленай. Маляр, які фарбаваў дарогу беллю, зрабіў не ўсё, але і так і ў бела-цёмным роспісе радавала яна вочы. Рэчка за Вадавічамі, што перарэзвала балоты і падкову грэблі, з берагоў ужо была забрана лёдам. Снег, які лёг на яго, белеў роўна, чыста. Між гэтай некранутай белі вада пасярэдзіне здавалася густой, чорнай, як дзёгаць. Калі Васіль паглядзеў на яе, зрабілася нібы яшчэ халадней. Хоць ішоў хутка, ветраны холад абцінаўся мацней, усё злей, асабліва ногі ў каленях. Хлопец стаў, пацёр калені далонямі, потым, каб сагрэцца, пабег, знарок пазаючы, падкідваючы нагамі і прытупваючы. Перамяніўся на хаду толькі за балотам, можа, праз вярсту. Неўзабаве каля глінішчаў сышоў са шляху, узяўся проста на курані. Хоць мог ісці і сялом, знарок абмінуў яго, каб не сустракацца з людзьмі, падаўся сцежкаю па полі паўз могілкі. Абышоў пад мерзлым узболаткам і алешнікі, зрэзаў вялікі круг, снег ужо начыста выбельваў сцежку і дарогу, на якую выбраўся за ўзболаткам, хмызнякі па баках цямнелі незвычайна рэзка. Тут ветру не было, стала цяплей. Вакол панавалі цішыня і чысціня.
хараство першых зазімкаў, якія асабліва хвалююць і радуюць. І Васіль паддаваўся ўладзе гэтага хараства. Недаверлівае, насцярожанае сэрца больш і больш поўнілася шчасцем. Ганна, маці, гусь, стагі — усё было ў гэтым шчасці. Калі наблізіўся да Ганнінага селішча, прыпыніў гон, пайшоў цішэй, гулка закалацілася сэрца. Вунь плот той, тыя грушы. У хаце свяціліся вокны, праз шыбу убачыў мачыху каля печы Хведзьку, які корпаўся на ўслоне. Ганны не было. Мабыць, к дзеўкам пайшла. Адарваўся ад шыбы, падаўся ў сяло. Яшчэ амаль усюды свяціліся жоўтыя варухлівыя агні, водсветы лучыны. Сярод іх асабліва блізкі, родны, вылучыў агеньчык сваёй хаты. Гарыць лучына, значыцца, маці дома не спіць. Можа, думае пра яго, сумуе і не ведае, што ён каля парога. Васіль ужо блізка быў ад хаты, калі пачуў наперадзе Ганнін голас, мяккі шорхат крокаў. Ён памкнуўся падацца да яе і адразу ж убачыў, яна не адна. Здалёк праз прыцемак адчуў, хто гэты другі. Яшчэ не думаючы нічога, хутка ступіў да ясакара, што быў побач, стаяў за ім разгублена, сачыў за постацямі. Гэта была такая неспадзяванасць для яго нядаўняй радаснай бесклапотнасці. Яны ішлі па другі бок вуліцы, ішлі асобна, не вельмі блізка адно ад аднаго. Яўхім не хапаў яе нават за руку, ішлі проста як знаёмыя. І ўсё ж, і гэта апаліла Васіля гарачай рэўнасцю, пякучай крыўдай. Яно ідзе з яго супернікам, яго непрыяцелем, у такі дзень, калі ён так і рваўся да яе. Яна так сустракае. Яўхім і Ганна набліжаліся. Ганна ішла, пусціўшы галаву, ці то хавала твар ад марозу, ці то глядзела на дарогу, на снег. Яўхім ступаў разваліста, засунуўшы рукі ў кішэні паддзёўкі, збіваючы калі-нікалі наском бота мёрзлыя камякі. У поцемку чырвоным вочкам зырчала цыгарка. Нават у тым, як ішла Ганна, абыякавая да ўсяго і здавалася таксама да яго, да Васіля, у тым, што на яго хваляванне яна нават брывом не варухнула, ішла, нібы нічога не было, вартага якой-небудзь яе ўвагі, бачылася Васілю вялікая крыўда. Тое ж, як спакойна, прывыкла трымаўся каля яе Яўхім, яго ўпэўненая, развалістая паходачка, нібы ўсё на зямлі належыць яму, яго ганарлівая цыгарачка ускінула ў хлопцы буру нянавісці. Корч, задавоко! Думае, як багацце ў яго. Дак і ўсё. Яго нянавісць была тым большая, што ён лічыў, ведаў, што багацце сапраўды ўсё, што ён нішто перад Яўхімам. Ён адчуваў, што Яўхіму, калі захоча, проста як чхнуць, адбіць у яго Ганну. Усе дзеўкі на багацце падкія. Калі праходзілі каля ясакара, Яўхім заўважыў Васіля. Ён вырваў з кішэні руку і ухапіў цыгарку, так здзівіўся, пазнаўшы. Але гэтае здзіўленне было толькі момант. Спрытны корч тут жа знарок заступіў Васіля, схаваў ад Ганны, адышоўшы некалькі крокаў, нахіліўся да яе, сказаў штосьці. Ідзі, не брашы, пачуў Васіль яе адказ. Ганна раптам засмяялася. Смех гэты пранізаў сэрца. Васіль недарэчна, разгублена паправіў торбу і, не цямячы больш нічога, не бачачы, як сляпы,
выступіў з-за ясакара.